За што людзі любяць святы? Дзіўнае пытанне, праўда? Багатыя сталы з рознымі прысмакамі, госці, падарункі, святочнае адзенне. Да таго ж, святочныя дні часта бываюць выхаднымі. Каму ж гэта не падабаецца? А якія святы адзначаюць у Беларусі? Ёсць святы дзяржаўныя, афіцыйна ўстаноўленыя ў гонар падзей, якія мелі асаблівую гістарычную значнасць і паўплывалі на развіццё беларускай дзяржавы. Адно з такіх святаў – Дзень Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. Яно адзначаецца 15 сакавіка. 9 мая, у дзень перамогі, наш народ святкуе перамогу ў Вялікай Айчыннай вайне 1941-1945 гадоў. Дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь прыпадае на 3 ліпеня. Дзяржаўныя святы адзначаюцца ўсёй краінай. Звычайна ў гэтыя дні ладзяцца вялікія канцэрты, праходзяць парады, даюцца салюты. Адзначаюць беларусы і рэлігійныя святы. Самыя значныя з іх – Вялікдзень і Дзень Божага нараджэння. А некаторыя святочныя дні прысвячаюцца незвычайным падзеям. Адну з такіх святаў мы зараз прыгадаем разам. Калі ў доме з'яўляецца прыгажуня ёлка, рыхтуюцца карнавальныя касцюмы, Дзед Мароз прыносіць падарункі, значыць, да нас завітаў? Правільна, Новы год. Новы год адносіцца і да міжнародных святаў, якія прызначаны і адзначаюцца ва ўсім свеце. Такія святы дораць шмат радасці і аб'ядноўваюць людзей розных нацыянальнасцей на ўсёй планеце, хаця могуць адзначацца ў розныя дні. Сярод міжнародных святаў Новы год адзін з самых старажытных, а ёсць мноства новых, сучасных святаў, зацверджаных не так даўно. Напрыклад, Міжнародны дзень абароны дзяцей, Міжнародны дзень сям'і, Дзень сонца, Дзень пісем, Сусветны дзень шакаладу. Магчыма, пра гэтыя міжнародныя святы ты яшчэ і не чуў, дарагі дружа, але Міжнародны жаночы дзень 8 сакавіка, калі ты віншуеш маму, бабулю, настаўніцу, абавязкова табе вядомы. Гэта адно з любімых святаў у Беларусі. 14 кастрычніка, калі ў Беларусі адзначаецца Дзень маці, у цябе ёсць яшчэ адна нагода сказаць сваёй маме, што яна самая лепшая, самая прыгожая. Спадзяёмся, дарагія сябры, што вы разумееце. Святы – гэта выключныя дні, а словы падзякі і любоў да мамы трэба выказваць заўсёды. Святкуюць у нашай краіне 23 лютага Дзень абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь, 7 лістапада Дзень кастрычніцкай рэвалюцыі, 1 мая свята працы і нарэшце 1 верасня Дзень ведаў, свята, якое стала ўжо і тваім, дружа, бо ты пайшоў у школу. А ў першую нядзелю кастрычніка ты можаш прыняць удзел у адным з прафесійных святаў у дні настаўніка. Сярод мноства святаў, якія нават пералічыць цяжка, у кожнага з нас ёсць асабліва жаданыя. Напрыклад, Дзень народзінаў, сямейнае свята. Так прыемна ў гэты дзень атрымліваць падарункі, слухаць віншаванні і бачыць радасць родных і сяброў ад таго, што ты ёсць на свеце. Не варта забываць і традыцыйныя народныя святы. У культуры беларусаў яны звязваліся з земляробствам, са зменай пораў года. Людзі разумелі, што іх праца і нават жыццё залежаць ад прыроды, і таму з дапамогай святаў як бы дзякавалі ёй, наладжвалі добрыя стасункі. Масленіца, гуканне вясны, купалле, дажынкі. Свае прыгожыя традыцыі беларусы ведаюць і падтрымліваюць да гэтай пары. Святаў несумненна шмат. Нават разгубішся, а калі ж працаваць і вучыцца? Сэнс свята, дарагі дружа, напэўна ў тым, каб нагадаць нам. Трэба ўмець радавацца жыццю кожны дзень, кожнае імгненне, падчас вучобы, працы, адпачынку.
Будзем спасцігаць такую навуку, каб кожны дзень стаў для нас святочным.